Адкажыце на пытанне. Я размаўляю па-беларуску, бо я размаўляю па-беларуску, бо кіраўнік гімназіі і ўвесь адукацыйны працэс здзяйсняецца на беларускай мове. Я размаўляю па-беларуску, потому что это самая мілагучная, пяшчотная і прыгожая мова. І самае галоўнае, што это наша родная мова, нашай краіны. І ўсе сапраўдныя беларусы павінны ведаць сваю родную мову і размаўляць на ёй. Бо гэта робіць мяне адметнай. Вот так размаўлялі мае продкі. Бо гэта прыемна. Бо гэта наша родная мова. Гэта частка мяне. Бо я сябе паважаю. Яна вельмі мілагучная і прыгожая. Бо гэта мая. Бо гэта частка мае культуры. Я люблю і шаную беларускую мову. Бо гэта мой спосаб быць дома, цеплей не знаходзіліся. Бо я люблю Беларусь. Бо быць беларусам гэта круто. Бо гэта я. Бо беларуская мова знову я варнуся. Бо на ёй я магу шчыра выказаць тое, што на душы. Бо ў ёй душа Беларусь. Бо ў гэтай мове душа, памяць і культура нашага народа. Бо гэта моя родная мова. Бо яна гучыць як самая родная мелодыя. Бо я люблю сваю краіну і яе культуру. О, гэта сямейная традыцыя і мне ўсё мне размаўляць па-беларуску. Я размаўляю па-беларуску, бо гэта мова маіх продкаў і маёй зямлі. Бо сэрцам кахаю нашу родную мову. Бо гэта крыніца ўсёй прыгажосці. Мы размаўляем па-беларуску. Бо мова гэта мы!